Да, усіх вітаю. Яшчэ паўтаруся, мяне завуць Мікіта, я сябра Абы, і гэта наша чарговая сустрэча нашага клуба праекта літаратура і кава. Штомесяц мы арганізуем сустрэчы онлайн, накіраваныя на беларусаў ЗША, з рознымі беларускімі пісьменнікамі і пісьменніцамі. Ось. Падчас сустрэчы, это проста такія неафіцыйныя сустрэчы, размаўляем з пісьменнікамі, задаем пытанні, увогуле проста добра бавім час, так сказаць. Сёння ў нас у гасцях Макс Шчур. Гэта беларускі пісьменнік, паэт, перакладнік, эсэіст. І яшчэ, я думаю, шмат чаго. Ось. Макс шмат чаго напісаў, шмат чаго зрабіў. Напрыклад, у 2016 годзе, у 2015 выйшла кніжка «Завершыць гештальт», якая атрымала прэмію Гідройца. Таксама аўтар кніжкі «Кінараман», так, здаецца. Ось. І не так даўно выйшла кніжка «Там, дзе нас няма». Яна выйшла ў электронным варыянце у выдавецтве Логвінаў. Вось. Кніжкі гэтыя можна некаторыя паслухаць, некаторыя можна пачытаць. «Завершыць гештальт» таксама выйшла ў аўдыёфармаце, таму усе, хто хочуць, могуць нагугліць яе даволі проста і паслухаць на любых пляцоўках. Кніжку «Там, дзе нас няма», наколькі я разумею, можна набыць на выдавецтве Логвінаў электронную версію. Пра астатнія не ведаем, Макс, можа, вы самі таксама скажаце потым. Вось. Я б так і пачаў. Што яшчэ? Макс, вы зараз жывяце ўжо наколькі я вас ведаю, у Празе, уже даволі доўга. Ось. Можаце там троху зараз расказаць пра сябе ўвогуле, чым вы зараз займаецеся, чым жывяце. Так, дзякуй. Я, па-першае, вельмі рады ўсіх вітаць. У нас такая мілая, файная кампанія, мне здаецца. І мне асабліва прыемна, што беларусы Амерыкі запрасілі, таму што я такі па жыцці амерыканафіл, можна сказаць, у культурным сэнсе, найперш. Вось. І вельмі рады, што нашы свайчыннікі там, яны, так сказаць, не забываюць пра нас, закінутых недзе там у глыбі Еўропы. Так, сапраўды, у Празе я жыву ўжо 25 атрымліваецца гадоў, то бок, это даволі доўгі час. Вось. Так склаўся лёс, як у нас кажуць. Але пра гэта мы яшчэ, можа быць, пагаворым. Я найперш хацеў сказаць, па-першае, яшчэ раз вам падзякаваць, што вы прыйшлі на сустрэчу, незалежна ад розніцы там в часе, дзе вы не знаходзіцеся. Вось. Нядзеля, выходны дзень, это просто для мяне такі падарунак, што нехта хоча прыйсці паслухаць. Вось. Па-другое, сапраўды ўсё, што Мікіта казаў, это праўда, адпавядае рэчаіснасці. Вось, сапраўды, кніжкі выйшлі так, як яны выйшлі. Вось. І я вельмі таксама ўдзячны Мікіту, што ён дапамагае з агучкай, маецца на ўвазе з начытваннем гэтых кніг нашымі акторамі. Вось, я, як сказаць, аўтар, мне бліжэй ўсё-такі пісьмовы варыянт, сам па сабе класічны тэкст. Вось. Але я разумею, што ў сучаснасці не абысціся без іншых медыяў, іншых спроб. Я нават сам там чытаў свае пераклады дзіцячых вершаў пра катоў Эліята. Вось, паспрабаваў таксама сябе ў гэтым. Вось, так што, не ведаю, што яшчэ можа быць цікава. Мы, тэматычна не ведаю, як мы акрэслім эту сустрэчу, што мы будзем там агулам пра нешта, ці там канкрэтна пра гештальт размаўляць. Это ўжо ад вас залежыць, ад публікі. Каму-то цікава, можаце пытацца пра ўсё. Захочу ўсіх падумаць над пытаннямі, напісаць іх альбо тут, альбо можна падняць руку, і тады таксама можна іх задаць будзе. Ось. Я могу тады пачаць. Мне вось асабіста цікава, я вось якраз такі нядаўна праслухаў па другому разу «Завершыць гештальт». Ось, роман сам это такія разважанні, думкі падчас таго, як вы едзеце з Прагі, дзе вы жывяце, у Галандыю, так, дзе вы там на адпачынак едзеце, такі незвычайны. Ось. І ўвогуле там шмат менавіта разважанняў пра эмігранцкасць, пра сваё стаўленне, хто вы. І вось такое пытанне: хто вы зараз, ці
как-то ці асацыюеце вы сябе з нейкай групай? Ці ўвогуле вы ўжо пражанін, вы там беларус? Як вы ўвогуле пра сябе, вось пра сваю ідэнтычнасць думаеце зараз? Гэта выдатнае пытанне. Я, слухаючы вот ідэю X Лукашука, вот все чакаў, што мне калі-небудзь гэтае пытанне таксама зададуць. Насамрэч, бачыце, тут такая штука. Як бы, ну, ідэнтычнасць, і я не буду это зараз выдаваць за нейкія свае там адкрыцці, але это тое, што я як бы веру, як бы, што вызнаю. Ідэнтычнасць такая рэч, як бы, это кангламерат заўсёды нейкіх уяваў пра сябе, нейкіх, так сказаць, сваіх функцый грамадскіх, так, якія чалавек як бы бачыць з розных, так сказаць, бакоў, так, это можа быць там прафесія, прыналежнасць да нейкай там этнічнай групы, яшчэ штосьці. Вось, то бок, як бы, сама па сабе ідэнтычнасць, як бы, ну, складаная штука. І, як бы, я хацеў вот адразу адказаць вам на пытанне, з кім я сябе асацыюю, ці кім уяўляю, там, адразу так сказаць, што кшталту там, на дадзены момант я там, не ведаю, будыст. Але адразу адчуваю, што ў гэтым як бы ёсць пэўны аксімарон, таму што як бы, ну, сапраўдны будыст не павінен пра сябе такога казаць, што ён з кімсьці сябе канкрэтным атаясамляе з нейкай групай. Вось. Але ў прынцыпе, як бы гэты адказ быў бы найбліжэй, напэўна, да праўды, таму што як бы гэта звязана часткова з гештальтам і як з раманам, так і з прэміяй потым Гідройца. Там якраз у момант перыяд напісання рамана, в прынцыпе, тое, што, ну, па-першае, як бы ён раман, это там падтытул, это псеўдараман. Это значыць, што фактычна гэта сапраўды нейкі дзённік. Але гэта не значыць, што это дзённік мой. Это дзённік персанажа. То бок там ёсць такая як бы гульня двайная, што это як бы дакументальны жанр, але дакументальны жанр ад імя фіктыўнага персанажа. І вядома, што это фіктыўны персанаж, як любы фіктыўны персанаж, мае вельмі шмат ад аўтара. Вось. Тым не менш, гульня павінна быць гульнёй, і як бы з тых эпізодаў, якія апісваюцца ў рамане, ну, праўдзівых, ну, не ведаю, менш паловы. То бок, як бы, это сапраўды прыдуманая штука. Вот. Адзінае, што не прыдуманае, што я сапраўды это пісаў падчас, не падчас падарожжа, а знаходзячыся ў Галандыі, воно на адпачынку, таму што проста трэба было сабе чымсьці заняць, было як бы нуднавата, і я зрабіў сабе з адпачынку, зрабіў камандзіроўку. Што буду як бы, што буду пісаць фактычна ўсе такія вот назіранні, вот, якія потым як бы паспрабую як бы падаць менавіта з гледзяшча персанажа сканструяванага. Вось, на падставе там майго і не толькі майго досведу. Вось, ну, як бы у яго проста ёсць некаторыя ідэі, якія ён дазваляе сабе выказваць, а я б сабе, напрыклад, ну, напэўна, я не тое, што з ім згодны 100%, як бы не згодны ў некаторых момантах. Вось. Але ён такі, ён больш эмблематычны, больш тыповы, у адрозненне ад мяне. Вот. Але, ну, гэта трэба як бы ўжо чытаць, это ўжо такі як бы розніца. Дык вот, чаму тады это якраз пісалася, это таму, што настаў менавіта крызіс ідэнтычнасці у мяне асабіста. Не ведаю, з чым ён так ужо быў такі звязаны. Я наогул вот цяпер, працуючы над новай кнігай, я вот гляджу назад і думаю, што калі вот звяршылася вот это тое, што называецца бель эпок нашага пакалення, да, прыгожая эпоха. У мяне стварылася адчуванне, што яна завяршылася прыблізна ў той жа год, што і папярэдняя бель эпока, калі пачалася Першая сусветная вайна. Так лічыцца, што канцом быў 1914 год. У мяне умоўна это 2014 год, ну это фактычна год акупацыі Крыма, так, калі ўзяць. І як бы ў чымсьці гэта мае пад сабой аснову. Вось, гештальт, ён, мой асабісты крызіс, ён ужо пачаўся ў 14-м, але недзе так у 15-м ён ужо быў больш такі глыбокі. Вось, і фактычна у 15-м гэты раман напісаўся. І гэта такое фактычна, ну, вот, развітанне з Еўропай. Дагэтуль у мяне была такая як бы ідэнтычнасць, можна сказаць, ну, заходнееўрапейская тыпова. Вось, яна хаця была як бы секулярная, скажем так. Вось. Але такая, ну, плюралістычная, адкрытая, розная, але збольшага ў культурным сэнсе менавіта заходнееўрапейская. То бок тое, што як бы
Ну, мы беларусы, я таксама ўспрымаю, што мы частка як бы заходняга свету найперш. Вось, і тое, як я выхоўваўся, тое, што я вывучаў, тое, што мне заўсёды было цікава, это ў прынцыпе звязанае з заходняй культурай. Мовы, так сказаць, ангельская, іспанская, потым чэшская у выніку майго пераезду і гэтак далей. І вось недзе ў 15 годзе пасля вось гэтага доўгага жыццёвага рамана з заходняй культурай раптоўна, так сказаць, пэўныя моманты ў мяне сталі такі праясняцца, ну, вось як бы не то, што там недахопы там кшталту, пра якія Кафка пісаў калісьці, так, это яны як бы заўсёды, відаць, былі і на паверхні, з імі было цяжка змагацца. А вось штосьці такое менавіта у самой, так сказаць, у самой цывілізацыі, што ну, пачало мне так неяк замінаць, як бы, да. Это не такія рэчы падставовыя, як кшталту дэмакратыя, тут няма як бы пытання, што нічога лепшага ніхто не прыдумаў. Вось, але ёсць і іншыя моманты. Вось, ну, скажу, што гэта быў як бы такі перыяд, калі фармаваўся паціху кліматычны рух, напрыклад. Вот, і я потым у свой час да яго як бы далучыўся, то бок нейкія стаў неяк успрымаць як бы больш як бы праблем, якія мы мелі. Таму што зноў жа, калі чалавек глядзіць на это ўсё з гледзяшча глобуса Беларусі, вось, так званага, беларускай перспектывай, то ён, у прынцыпе, глядзіць на захад як на ўратаванне. Калі чалавек ужо тут доўгі час жыве і глядзіць на это з перспектывы як бы, ну, самой па сабе цывілізацыі, як бы, то, в прынцыпе, разумее, што, ну, як бы не ўсё так добра, як хацелася, так? Ну і вось гэта як бы крызіс, як бы, таму што я этого не чакаў, і вось як бы спроба зірнуць гэтымі на новую эту Еўропу, якая вось, у якую я калісьці закахаўся, упершыню туды прыехаўшы там у 97-м, скажем, годзе, так? І на Еўропу, па якой, так сказаць, я так павандраваў вот в этом 15-м приблизно, так, годзе, так, і это, ну, як бы жанравых папярэднікаў даволі шмат, як бы, этого твора, як бы все вось гэтыя сімпліцысімусы у перакладзе Сёмухі, калі ведаеце, все вось гэтыя як бы вандроўныя такія нататкі, іх яны як бы заўсёды мне вельмі падабаліся. Вось, і як бы да, я вось гэтую форму скарыстаў для таго, каб пра свайго персанажа, ў прынцыпе, уласны такі рэйдж, там такі крышку гнеў і незадаволенасць сітуацыі сваёй там цывілізацыйнай выказаць, так. Сярод іншага вось гэтая неўпэўненасць Еўропы ў сабе, там, так сказаць, ідэалагічная нейкая неакрэсленасць такая, вось это самае, неведанне нейкіх межаў там у чымсьці, да, ну, там это ўсё ёсць, і калі вы пачытаеце, то это вось гэта быў такі крызіс тоеснасці. Дык вот уявіце, што з таго часу прайшло ўжо амаль 10 гадоў. І за гэты час мая тоеснасць як бы яшчэ стала яшчэ болей мазаічнай, чым яна была тады. То бок, як бы, вядома, я магу себе залічваць там як беларусаў, там, да аўтараў, да яшчэ кагосьці, там па розных самых як бы ну, у сэнсе па розных прыкметах, крытэрыях і гэтак далей. Але ў прынцыпе як бы пазбягаю, так, этого. Таму што была такая гісторыя, я прашу прабачэння, што шмат бачу, але для ілюстрацыі. У 19-м годзе, в канцы 19-го года недзе, у Прагу прыехаў Максім Жбанкоў, вельмі паважаны мною чалавек, і мы пазнаёміліся, і ён прапанаваў мне тады інтэрв'ю зрабіць для выдання, я ўжо не прыгадваю якога. Вось. І гэта інтэрв'ю такое доўга, мы вельмі доўга гутарылі пра розныя тэмы, было вельмі цікава. Яно, значыць, выйшла пад назвай «Я не хочу, каб былі мы». І, значыць, гэта быў такі, як бы, ну, абсалютны дысананс у параўнанні з тым, што чым тады беларускае грамадства праходзіла. Тады якраз вот адбывалася фармаванне вось гэтага «я-мы», так, 97, вось, а тут нехта такі вылез і сказаў, што, в прынцыпе, ну, як бы это всё такое часовае, всё такое. Ну, яно як бы не было настолькі правільна зразумета, я заўсёды быў за тое, каб беларусы былі большымі беларусамі, так, чым ім гісторыя дазволіла. Вось, але як бы тое, што я, ну, не лічу гэта нейкай канчатковай мэтай, як бы
у развіцці, да, як бы як чалавека, так вот это, то я там спрабаваў як бы выказаць, вот. Але мяне тады не зразумелі, там некаторыя людзі проста мяне абкладалі такімі як бы мацюкамі, што я адарваны абсалютна і ні халеры як бы не разбіраюся, не разумею як бы у беларускай сітуацыі. І я пагадзіўся, і як бы, ну, факт, яны мелі рацыю. Таму што потым прыйшоў 20-й год, і я усвядоміў, наколькі вот я сапраўды аддаліўся ад людзей, ад іхных рэальных як бы ад іх сітуацый, ад іхнага жыцця, памкненняў іхных, так, нейкіх мэтаў. Вот, і, канешне, калі я там крышачку паспрабаваў включыцца там са свайго там гледзяшча, да, у працэсы 20-го года, там у нас тут на месцы, скажем так, у Чэхіі. Вось, то это, конечно, было такое для мяне як бы вяртанне вот у маладосць, так, у актывізм там нейкі такі, у это. Вось, а потым, як бы, як это ўсё, ну, яно як бы працягваецца, нельга сказаць, што ўсё закончылася, так? Як бы працэс ідзе, вот. Але шмат у каго настала, і ў мяне ў тым ліку, настаў такі момант выгарання і, можа быць, расчаравання. Вось, і пасля гэтага як бы я крышачку, ну, лепш зразумеў, што я ўласна меў на ўвазе па гэтым інтэрв'ю. То бок, каб захаваць сябе, часам трэба быць, ну, это ўжо кітайская такая тэма, вось, трэба быць гнуткім, да, і часам слабым, больш такім паддайлівым, чым мець нейкую такую цвёрдую, такую вот янавую, да, такую, што называецца, мужчынскую такую вось тоеснасць, якая, там паводле Дао Дэ Цзин кніжкі, яна якраз і ёсць нетрывалай, яе вельмі лёгка разбіць. Вот, таму я тут прыхільнік такой мяккай, напэўна, тоеснасці, такой інь-вось, жаночы прынцып, жаночы пачатак. Яна як бы беларусам заўсёды была ўласцівая, яны заўсёды былі такія крышачку абачлівыя, там нашым і вашым, але я, ў прынцыпе, не гэта маю на ўвазе. Я маю на ўвазе, што як бы, ну, наша беларускасць, яна просто ў такіх гістарычных умовах існуе, так, што ў яе часам не застаецца іншых спосабаў, як выжываць. Менавіта вось нейкім чынам ісці з Дао, ісці з часам. Так. Такім чынам, як бы мы, так, мы не перамаглі, это можна сказаць, але мы і не прайгралі. Бок як бы у нас это все захоўваецца. І, ну, як бы все працягваецца, то бок як бы гэтак жа, як працягваецца беларуская гісторыя, гэтак жа працягваецца і наша кожнага з вамі гісторыя, як бы нашай беларускасці, нашай тоеснасці. Вось, і я як бы не выключэнне. Я толькі спрабую гэта вось запісваць, перыядычна занатоўваць гэты працэс. Вось, вось і ўсё, ў прынцыпе, вось і ўся розніца. Ну. Дзякуй за пытанне. Я прашу прабачэння, што так шмат размаўляў. Не, дзякуй вялікі, вельмі такі грунтоўны, канешне, адказ. Ось. Першае, у нас уже есть першае пытанне ў чаціке, а потым Воля. Ось. Юры ў чаціке пытае, дзе вы вывучалі псіхалогію? Псіхалогію? Вы ведаеце, я вывучаў псіхалогію ў Менскім дзяржаўным лінгвістычным універсітэце, таму што у нас быў абавязковы курс, паколькі мы вучыліся на педагогаў, то у нас быў абавязковы курс 4 семестры, так, 2 гады. Вось. І мне вельмі падабалася, як бы я не магу сказаць, што я неяк глыбінна яе вывучаў, але першы год мы знаёміліся з самымі рознымі накірункамі, плюс агульная тэорыя. Ну, можна сказаць, што ў часы, калі я вучыўся, это 90-е гады, фактычна псіхалогія, якую нам выкладалі, была ўсё яшчэ такая, можна сказаць, марксісцкая, савецкая. Вот. Але ўжо з нейкімі новымі павевамі, там, з элементамі і гэтак далей. То бок, як бы, наш выкладчык, мне здаецца, быў вельмі як бы адэкватны. І з таго часу, як бы, пасля таго, як я здаў іспыты па псіхалогіі, па педагагічным практыкуме, ўсе гэтыя рэчы, хаця, ў прынцыпе, я ўнівера не закончыў, я вымушаны быў з'ехаць з Беларусі, вот. Але псіхалогію я здаць паспеў якраз, і потым зацікаўленасць мая псіхалогія была ўжо такая, ну, прыватнага пляну. Дякую. І Воля? У нас тут есть inside joke, что я тут у Аба Зміцер Лукашук на мінімалках. Тому поводу сьогодні з Зміцером Лукашуком і спитаю у вас таке питання. Ну, мы ведаем, что калі у нацыі такая самасвядомасць слабая, як у беларускай нацыі, то
здараюцца вельмі дрэнныя падзеі, каб людзі зразумелі, што яны беларусы. І это як бы падсцёгвае іх яднацца і адчуваць беларусамі. Я вось шчыра за сябе скажу, што, напэўна, каб не 20-й год, ці не вайна, я б, напэўна, вось зараз тут не сядзела і не размаўляла бы з вамі. Можа б, моя беларуская свядомасць заставалась недзе на ўзроўні. Ну, я беларуска, як бы, і ўсё, і рабіць нічога не трэба, там глыбей ісці. Так вось я хацела спытацца ў вас. Вы уже, 20 гадоў там не жывеце ў Беларусі. І калі б не здарылася там 2014 год, 20, 22, як вы думаеце, ці адчувалі б вы сябе настолькі беларусам? І калі так, то што вас, акрамя нейкіх дрэнных падзей, якія вас прымушаюць вельмі адчуваць гэтую боль за Беларусь, яшчэ робіць, як вы атрымліваеце гэту порцыю беларушчыны ў замежжы? Это добрае пытанне. Я разумею, што для вас яно вельмі актуальнае. Я адкажу як бы за сябе, як яно ёсць у маім выпадку. Глядзіце, ну, па-першае, скажу адразу, што я як бы на дадзены момант займаюся напісаннем такой кнігі, якая будзе зноў жа па жанры вельмі нагадваць успаміны, але ў прынцыпе там крышку большыя амбіцыі ў гэтым ёсць. І я як бы у апошніх 4-5 месяцаў падымаў інтэнсіўна все вось гэтыя пласты, скажем так, і сапраўды згадваў, што і задумаўся над тым, што для мяне вось гэта значыць і ўсё такое. Ну, як бы можна сказаць, што для мяне это як бы з дзяцінства пэўны элемент беларускасці заўсёды прысутнічаў. Просто патлумачу, мае дзед з бабуляй, яны жылі ў эміграцыі вельмі доўга, недзе з 30-х гадоў да 50-х. Яны вярнуліся ў Беларусь недзе ў 57-м годзе. Вось, ужо пасля Сталіна і пасля вайны. То бок, як бы цікава, што яны з'язджалі з заходняй Беларусі, а вярнуліся ў Беларусь савецкую. І прынеслі з сабой вельмі шмат такіх элементаў, якія ўжо як бы, ну, з савецкай Беларусі пачыналі як бы так сказаць, выціскаць, так? Вось. І я як бы это бачыў у дзяцінстве, я бачыў, што іхная як бы, ну, і мова крышку іншая, так? І, в прынцыпе, і каштоўнасці іхная іншая пасля жыцця ў эміграцыі таксама. Вось. І як бы для мяне гэта стала таксама такім вот важным элементам маёй асабістай тоеснасці. Яны заўсёды гаварылі па-беларуску, вот, але як бы часам ад іх я навучыўся беларускаму, вот, часам між сабой па-іспанску гаварылі, калі трэба было нешта там схаваць, там нейкія таямніцы сямейныя. Вось. І як бы, але я думаю, што, ну, то бок, як бы для мяне беларушчына як бы пад пытаннем ніколі асабліва не была, не ведаю. І з другого, это як бы это матчына сям'я, так, па кудзеле. А і з бацькавага боку таксама, ў прынцыпе, людзі хоць былі такія, ну, лаяльныя да рэжыму, да камуністычнай партыі, але пры гэтым яны былі вельмі такія, ну, перакананыя беларусы. Вось. І вершы там пісалі на беларускай мове і так далей. Бок, як бы, ну, мне пашанцавала в гэтым сэнсе, так? Вось. Можа быць, гэта выключэнне. Можа быць, астатнім даводзіцца неяк даходзіць да гэтага даўжэйшым нейкім шляхам, я это цалкам разумею. Але, што я хачу сказаць? Я хачу скарыстаць вот тут буддыйскую тэорыю крышку і як бы патлумачыць розніцу паміж вот этой беларушчынай усвядомленай і беларушчынай як такой. Вы бачыце, як бы беларушчына усвядомленая, гэта ўжо як бы найвышэйшы левел. Это як бы, это не кожнаму дадзена, і мы, ў прынцыпе, як бы павінны быць вельмі шчаслівыя, што мы гэтага усведамлення, гэтага прасвятлення як бы дасягнулі. Потому что мы як бы адкрылі у пэўным сэнсе сваё уласнае я, так? Як бы сапраўднае я. Як бы вельмі важна як бы яго умець дэфінаваць асабіста для сябе, то бок каб ніхто вам яго не навязваў, то бок у вас павінен быць менавіта асабісты выбар, асабістае стаўленне да беларушчыны, вось, а не проста не перайманне як бы беларушчыны ад кагосьці. Вот это таксама важна. Вось. Дык вось як бы у будызме это як бы, ну, усведамленне як бы сапраўднага я, вот это прасвятленне, як бы яно это ўжо як бы найвышэйшая стадыя. А ёсць папярэдняя, так званая як бы, ну, сутнасць буддыйская, Буддава сутнасць, Будда nature. І як бы у беларусаў, я перакананы, таксама ёсць нейкая беларуская сутнасць, вот, якая там закладзеная гістарычна, я не ведаю, магчыма, нават генетычна можна сказаць, хаця, канешне, генетыка это крышку іншая навука, яна не пра нацыі, вось, але як бы закладзены культурны код пэўны. Вось, які мы пераймаем, так сказать, ад свайго асяроддзя. І як бы, в прынцыпе, для выжывання нацыі як бы гэтага культурнага кода як бы дастаткова, але, канешне, трэба імкнуцца да ўсведамлення.
сваёй уласнай тоеснасці у гэтым пляне. Вось. І тое, што гэта многім беларусам не ўдаецца, як бы, гэта нічога як бы страшнага між сабой, ну, па-мойму, яно, в прынцыпе, не з'яўляецца нічым страшным. Таму што нават як бы не ўсвядоміўшы, там, не дасягнуўшы, скажем так, вот этого просвятлення, там, ці то там будыйскага, ці нацыянальнага, в прынцыпе, можна заставацца як чалавекам, так і беларусам па сутнасці сваёй. Просто трэба быць адкрытым, вось, для вось гэтых вот, скажем так, адкрытым для вот этих адкрыццяў, да, кажучы тоталягічна. І гэта мы пабачылі якраз у 2020 годзе, калі вот эта сутнасць беларусаў, так, яна праявіла сябе, што это сапраўды, это быў не той, што вот на паперы з нічога взялі і стварылі народ, вот, а наадварот просто, што это народ, які просто, ну, існуе цэлае стагоддзе ў гісторыі, вот ён як бы прачнуўся, таму што настала адпаведная сітуацыя, паспрыяла і так далей. Вот, цяпер іншая сітуацыя. Вось, людзі, можа быць, па-іншаму на гэта глядзяць. Ёсць людзі, якія сапраўды там расчараваліся, да, я думаю. Вось, якім хочацца вот змяніць вот эту вот беларускасць сваю, ну, прынамсі, на павярхоўным узроўні, на ўзроўні свядомасці. Вот, што, а мы перакінемся, як бы, і будзем это самае, вот, будзем рускімі са знакам качества. Таму што, вот. Але пры гэтым мне здаецца, што ўсё адно яны ў глыбіні душы, у сутнасці сваёй беларусамі застануцца, і што як толькі прыйдзе зноў нейкі спрыяльны гістарычны момант, гэтая беларускасць у іх абавязкова прачнецца. Вот. Это маё такое меркаванне. Вот. Што тычыцца, як я атрымліваю яшчэ беларушчыну, да, там было такое пытанне, ну, бачыце, я эміграваў яшчэ да інтэрнэту. То бок вельмі доўгі час мне вельмі цяжка было ўтрымліваць сваю беларушчыну. Толькі дзякуючы там асабістым нейкім кантактам з некалькімі людзьмі, вот, збольшага ў дыяспары. Вот. Ну і дзякуючы бібліятэцы там сваёй, таму што я пісаў штосьці і сам сябе, скажем так, беларусізаваў актыўна. Вот. А потым прыйшоў інтэрнэт, і як бы я ўжо актыўна ўключыўся у гэтую фазу пабудовы беларускай віртуальнай супольнасці, там, ну, я хадзіў на літаранет, быў такі калісьці чат, адзін з першых заснаваных для беларускіх як бы літаратараў і мовазнаўцаў, заснавала такая Аліса Безяева, малдаванка, дарэчы, якая пісала дыпломную працу па беларускай літаратуры. Яйны праект быў это заснаваць садсетку беларускую, адну з першых. Вот яна ўзнікла недзе ў 2001-2002 годзе, літаранет. Ось. Потым, ну, вот эти все кнігінет, кнігіком сталі з'яўляцца, потым, значит, ЖЖ беларускі з'явіўся, там я не быў надта актыўны, вот, але у мяне ўжо быў свой уласны сайт літаратурны, «Невідочнае место» ён называўся, это з 2003 года я яго рабіў, вот, потым я яго прыбраў з інтэрнэту, таму што, як бы, ну, стаў дарагі хостынг, і, як бы, ён мяне захаваны, але праходзячы яго, я бачу, што там, ну, у тых тэкстах, перакладах, што я публікаваў, там як бы шмат недахопаў, вот, таму я яго як бы не абнаўляю пакуль. Мне хочацца зрабіць новую рэдактуру гэтых тэкстаў. Вот. Потым што было? Ну, потым з'явіўся часопіс «Літраж», это ўжо недзе, ну, Facebook прыйшоў, і «Літраж» з'явіўся недзе 2007-2008. Вот. Я так назіраў за ім, а потым у 2013 годзе хлопцы мне прапанавалі рабіць рэдактара галоўнага «Літража», і я, вот, стаўшы рэдактарам, фактычна на працягу 10 гадоў, што мы яго рабілі, як бы вельмі актыўна камунікаваў, як бы, не толькі з калегамі, там, літаратарамі, але як бы з чытачамі, што даволі важна, так, вот з людзьмі, якія самі пішуць, што прысылалі нам нейкія тэксты. Это было такое, ну, вельмі дапамагала ўтварыць сабе карціну таго, што адбываецца, вот, у літаратурным пляне сучасным. Вот. Ну, вось так вот я і ўтрымліваў сваю беларускасць увесь гэты час. Окей, дякую. Дякую. Можна я толькі адзін маленькі каментар скажу? Шчыры вам дзякуй за гэтыя словы, таму што я ведаю людзі, якія вось дашлі да гэтага ўзроўню беларускасці, калі яны ў сабе знайшлі ўнутранага беларуса, яны адчуваюць сорам і віну. А чаму я раней гэта не знайшоў? А вы вось так сказалі, што гэта такі ўзровень прасвятлення. І я адчула нарэшце такі спакой у душы, што шчасце, што я дайшла да гэтага, што гэта не трэба не віну адчуваць, а шчасце, што я ў гэтай кропцы. Дзякуй вам. Дякую вам, што вы мяне так цудоўна зразумелі, што я хацеў сказаць.
нас такі саўстрапі невялічкі. Вось, у нас спачатку пытанне ад Марыі, потым Надзея. Ад Марыі у нас такое двойное пытанне. Ці ёсць любімы беларускі пісьменнік, а таксама хто ці што, чалавек ці падзея паўплывала на творчасць больш за ўсё? Это вельмі складанае пытанне. Як бы у пісьменніка не павінна быць любімага пісьменніка, я ў гэтым перакананы, але гэта не значыць, што яго няма. Ён заўсёды ёсць. Іншая праблема з тым, што гэты пісьменнік, ну, это як спытацца ў матэматыка, ці ёсць яго улюбёны матэматык. Ну, магчыма, ён недзе і ёсць, але як бы ён не павінен уплываць на тое, з чым ён займаецца на дадзены момант. Хаця ён заўсёды ўплывае, напэўна, так? Ну, тут цяжка сказаць, я не спецыяліст, але просто так вот параўнаць калі, да? Это заўсёды ёсць, просто што яны мяняюцца ў розныя перыяды, і нават у залежнасці ад пастаўленай вамі задачы у вас узнікае просто цяга да аўтара іншага, чым раней. Магу вот дакладна сказаць без всяких, так сказаць, што у перыяд напісання гештальта маім таким вот літаратурным альтер-эго і узорам, можна сказаць, быў Луі Фердынанд Селін. Я як бы, ну, зачитваўся ім якраз тады і у пэўным сэнсе пераймаў ягоную, так сказаць, манеру, ну, як бы не цалкам натуральна, пераняць яе немагчыма. Вось, але вось гэтое такое вот нахабства і такое, што вот дазволіць сабе сказаць больш, чым я раней сабе дазваляў, вось ён мне дапамог як бы вызваліцца. Вось, на той момант. Але ж гэта як бы не беларускі аўтар. Вернемся да беларускіх аўтараў. Беларускія аўтары, ну, вядома, там, калі я пачынаў толькі чытаць па-беларуску, я магу там дзіцячую літаратуру там згадаць, там, не ведаю, Краўченка, там, Манько, там, яшчэ хтось. Але, канешне, першым каханнем, як у многіх з нас, я думаю, это быў Владзімір Караткевіч. Таму што, як бы, ну, это аўтар, якога немагчыма не любіць, як бы немагчыма не зачытвацца. Вось, але гэта быў аўтар, якім я зачытваўся яшчэ да таго, як сам думаў, што буду пісьменнікам. Вот. Таму што ў нас вельмі многія людзі як бы прыходзяць у гэта пад уплывам Караткевіча і вельмі часта там як бы і застаюцца. Вот. І мае, так сказаць, юначыя спробы таксама былі нешта ў гэтым пляне такія падобныя. Ну, там, Яна Баршэўскую я там чытаў, там Шляхціц звальня, вось гэта такая рамантыка, такая ўсё прыгожая. Вось. Ну, але потым проста, скажем так, на дадзены момант, калі як бы я разумею, што я не там не Караткевіч, што там гістарычны раман я ніколі, напэўна, не напішу, там, хаця там, ведаю, спробы там былі, але як бы моя задача крыху іншая, вот, чым, я думаю, чым жанравая літаратура. Жанравая літаратура нічога супраць яе, это все цудоўна, там, дэтэктывы, гістарычныя раманы, яшчэ штосьці. Вось, але, ну, я па-іншаму гляджу як бы на сваю задачу літаратуры. І мой, напэўна, улюбёны пісьменнік беларускі гэта Віктор Вальтер. Я не ведаю, наколькі вы з ім знаёмыя. Гэта аўтар 20-30-х гадоў, але ён, значыць, быў у, скажем так, заходняй Беларусі, але ён нарадзіўся ў Дзвінску, это Даўгавпілс сучасны. Вот, там, як вядома, беларуская меншасць заўсёды была. І, значыць, ягоныя выбраныя творы выйшлі адносна нядаўна. Вось, яны вельмі доўга захоўваліся ў рукапісах. Вось, толькі недзе у канцы 90-х яны пачалі публікавацца ў часопісе «Спадчына». Кніга эта выйшла ў 2007 годзе. Віктор Вальтер, ну вось спасылку Мікіта скінуў, можаце пачытаць яго на біяграфію, не буду яе, значыць, такім чынам пераказваць. Але я скажу, для мяне гэта было просто, ну, адкрыццё гэтага аўтара, это было просто вось, ну, шок, просто шок. Таму што як бы у мяне слабасць да такіх аўтараў, празаікаў з нейкай такой, ну, скажем так, з трансцэндэнцыяй такой філасофскай, так, навіта вот этих развагаў, як Мікіта адзначыў адразу, што там мой герой едзе, яму няма што рабіць, ён разважае, языком чэша там з людзьмі і сам, значыць, это сам. Вось, дык вот Вальтер в этом сэнсе, это просто мяне, ну, уразіў, таму што сапраўды такая вот філасофская глыбіня, якая ў яго ёсць, я дагэтуль як бы не сустракаў у беларускай літаратуры.
тым больш у літаратуры першай паловы 20-го стагоддзя. Вось. Там ёсць шмат цудоўных аўтараў, там пра што казаць, як бы, так. Але Вальтер, ён такі іншы, таму што вот ён, як бы, я кажу, ён не быў савецкай Беларусі, і вельмі мяне ўразіла падабенства лёсаў у тым, што ён паехаў вучыцца ў Прагу. Ён, як бы, ну, ён не давучыўся, ён недзе 4 гады тут правучыўся і там прамучыўся і пачаў пісаць гэты свой раман, і вельмі ў яго там не склаліся адносіны, скажем так, з дыяспорай беларускай, з тымі ж айцамі БНР, якія там тады былі, і ўсё такое. Адным словам, ён вярнуўся на бацькаўшчыну, вот, але і рэвалюцыянера з яго не стала, так як з ягонага героя у гэтым рамане. Ён, значыць, ну, то бок рэвалюцыянера, які бы змагаўся за Беларусь супраць фактычна палякаў, тому што ён, як бы, ён ва ўсходняй Беларусі, ён хаця б быў даволі, як бы, крытычны да таго, што адбывалася, і у прынцыпе крытычны да марксізма як такога, та, і да тагачаснага, але, як бы, пры гэтым ён хутчэй левага кірунку перакананняў чалавека. Вот. Ну, яго там герой-анархісты, там яшчэ хтосьці, вот. І, значыць, ён вярнуўся ў Даўгавпілс фактычна, і там выкладаў у гімназіі беларускай Дзвінску, выкладаў беларускую мову, літаратуру, і там ён малады вельмі памёр. Яму было на момант ягонай смерці, ой, слухайце, недзе там 20 з чымсьці гадоў. Он нарадзіўся в 4-м годзе, можа, 27-28. То есть, ну, як бы, 28. Ну, 28, вельмі маладым чалавекам, уяўляеце. Бок гэта такая, ну, лёс параўналі там з Богдановичем по факту, і з многімі там расстралянымі паэтамі-пісьменнікамі. Вось. І, значыць, але за гэты час ён ўсё ж такі паспеў паміж вяртаннем з Прагі, і за гэтыя вось колькі там 3-4 гады свайго настаўнічання там ён паспеў паралельна напісаць некалькі твораў, якія все фактычна вот увайшлі вось гэтыя выбраныя творы. Вот. Але там што адзін, што другі просто, ну, фантастыка. Асабліва я не толькі роджаныя пад Сатурнам рэкамендую, я іх, это роман, які ў Празе адбываецца ў студэнцкім асяроддзі. Я гэты роман пераклаў на чэшскую мову. Рэакцыі былі, ну, просто феерычныя. Людзі не ведалі, як бы чэхі былі незнаёмыя з гэтым творам, і калі, значыць, там беларус апісвае Прагу 20-х гадоў сваім крытычным поглядам, як тады, значыць, працавала тады вот эта чэхаславацкая, так званая расійская місія, так, дапамагалі эмігрантам з былой расійскай імперіі. Бок, як бы, ну, яны просто, ну, абсалютна просто закахаліся некаторыя ў гэты роман. Вось, вельмі добрыя былі рэакцыі у Чэхіі. Вот. Але не толькі гэты роман. Ёсць там аповесць «Аднабочнікі», напрыклад. Яна вельмі такая, ну, як сказаць, ніцшеанская па духу. То бок там ёсць такі скепсіс такі вот да чалавека самого па сабе, і, карацей кажучы, ну, гэта трэба ведаць. Это просто, ну, нечувана просто значная постаць у нашай літаратуры. Я пра Вальтера амаль адразу пасля таго, як прачытаў, пазнаёміўся, напісаў пра яго эсэ ў запісы Бенім. Вось, дарэчы, спадзяюся, што выходзіць у вас яшчэ ў Амерыцы гэты альманах запісы Беларускага інстытуту навукі і мастацтва. Я фактычна я вот стаў пісьменнікам дзякуючы аднаму з супрацоўнікаў этого альманаху, Лявону Юревічу. Сам-то ён з Менску, але ён з'ехаў вельмі даўно, ў 93-м годзе, і з'ехаў у Нью-Йорк. А ў Нью-Йорку, значыць, ён працуе ў Public Library і адначасова, як архівіст, працуе з архівамі эміграцыі беларускай. Вось. І таксама яны выдаюць вот альманах запісы Бенім. Вось. І фактычна, пазнаёміўшыся з Лявонам у 98-м годзе ў Празе, я, як бы, ну, пад ягоным уплывам прыйшоў да высновы, што мае сэнс пісаць прозу. Вось, не толькі вершы, як я заўсёды пісаў, вось, але, як бы, фіксаваць нейкі вот такі свой жыццёвы досвед у нейкіх такіх агульна, можа быць, больш даступных формах. Вось, і дык вось, як бы, праз Лявона неяк я тады і да Вальтера дайшоў, і напісаў тады тэкст у запісы Бенім, і, як бы, мы даволі шчыльна супрацоўнічалі, гадоў так 5-10, я не памятаю дакладна, але вось. Яшчэ магу сказаць, што
альманах «Беларус» выходзіць таксама ў Амерыцы. Это просто цудоўная пляцоўка для ўсіх літаратараў замежжа. Факт той, што ён пачаў выходзіць недзе ўжо ў 2007, то бок існуе даўно, і такая вось гэтая новая эміграцыя, умоўна кажучы, пасля 20-го года, якая села збольшага ў Еўропе, то ў прынцыпе яна не надта рвецца там публікаваць. Вось у іх, таму што свае новыя структуры. Вось. А для нас, старычкоў, вось альманах «Беларус» гэта штосьці такое просто это культурная каштоўнасць, сапраўдна. Вось, таму але ён абсалютна адкрыты, то бок калі пачатковец там літаратар ці не пачатковец, просто не маеце дзе публікавацца, дасылайце тэксты Марату Клакоцкаму. Вось, адрас я з галавы не згадаю, але можна пагугліць, а можа і Я зараз скину, у мяне ёсць. Маеце, так? На Марата контакт. Да. Марат, дарэчы, быў адным, разам з Юрэвічам, дарэчы, гэта былі людзі, якія заснавалі, зараз вам скажу, у 2004, по-моему, годзе заснавалі прэмію Янкі Юхнаўца. Вось, это была такая прэмія, якую эміграцыя ацэньвала і ўручала усім, в прынцыпе, літаратарам Максімам беларускім, вось, з тым, што прымала да разгляду нават рукапісы, не толькі кніжкі, але і яшчэ не выдадзеныя творы. Я вот у 2004 годзе даслаў туды свой роман першы, які выйшаў у 22 годзе «Там, дзе нас няма», пра яго казаў Нікіта, і тады яны мне далі эту прэмію Юхнаўца. Вось, удзельнікаў там было не шмат, недзе 14 чалавек, і як так, удалося мне, што называецца, удалося твору, роману пераканаць журы, што ён варты уганаравання. Але потым, што здарылася з прэміяй, не ведаю, просто людзі заняліся, відаць, нечым сваім, можа быць, яна страціла raison d'être, падставу для існавання, таму што у Беларусі там стварыўся пен-клуб, там пен-цэнтр, даволі шмат, так сказаць, там было, бачу, нейкае пытанне пішуць. Вот, даволі шмат узнікла новых прэмій, і, можа быць, патрэба адпала ў такой эмігранцкай прэміі літаратурнай, не ведаю. Але зноў жа я ад любімага пісьменніка перайшоў да літаратурных сувязяў з Амерыкай зноў. Я спадзяюся, што я адказаў пра улюбёнага пісьменніка. Так, я думаю, вы таксама адказалі, якая падзея на вас паўплывала. То есть вы расказалі, хто вас Так. пісаць. Так, наступная, Надзея, ты яшчэ трымаеш руку? Я якраз таки, може, процягну американскую тему, потому что меня это зачапило ваше американофильство. Не часто почуєш від білоруса і від чоловіка, який живе у Європі, хоча й наадварот. Вось, поэтому вельмі цікаво, може, больш распавядзіце, карані, што найбольш у вас адгукаецца, потому что цікава просто пра прызму беларускага пісьменніка, жыве ў Празе вось столькі гадоў, пачуць пра Амерыку і амерыканскую культуру. Дзякуй. Дзякуй за пытанне. Глядзіце, я вядома, Амерыка, якая існуе ў маім уяўленні, ў галаве, так, это такая ідэальная крышку Амерыка, якая пабудаваная, значыць, на кніжках, фільмах, музыцы ў асноўным, так, на культуры 20-го стагоддзя. І не толькі 20-го, вядома, калі згадаць Тора, напрыклад, вось, калі згадаць Уітмена, якога я цалкам пераклаў «Song of Myself», і мушу сказаць, што ёсць у мяне гэты сантымент, я не ведаю. Ведаеце, вот мае дзед з бабуляй, не толькі дзед з бабуляй, але беларусы, якія спрабавалі эміграваць на пачатку 20-го стагоддзя, яны ўсе рваліся вельмі моцна ў ЗША. Спачатку туды габрэі пачалі з'язджаць, потым за ім беларусы. Але там надышла такая сітуацыя, калі я не памыляюся, што ЗША нават закрылі тады межы, умоўна кажучы, так, да нейкі час для эмігрантаў. Там крызіс потым быў і ўсё такое. Таму вось гэтая хваля перанакіравалася ў Аргентыну тую. Таму што першапачаткова, наколькі я ведаю, што мой дзед хацеў ехаць у Злучаныя Штаты. Але туды ўжо з пэўнага часу беларусы не прыязджалі,
а потым пачалі прыязджаць неяк ужо пасля другой сусветнай вайны. Там уже была іншая сітуацыя. Вось. Але як бы не думаю, што ў гэтым галоўная прычына захаплення Злучаных Штатаў, а зноў жа у тым, што я казаў, менавіта у культуры і нават дакладней, можа быць, у контркультуры. Вось гэтай 50-е, это бітнікі, так, 60-е гады, вот весь гэты рух. То бок, як бы для мяне Амерыка як бы важная, грубо кажучы, сваёй здольнасцю быць самакрытычнай. І як бы калі вы возьмеце, ну, такіх пісьменнікаў значных, як бы, не ведаю, Хемінгуэя, там, Міллера, вось, то яны ўсе былі вельмі крытычныя да Амерыкі, яны ўсе жылі па-за межамі Амерыкі доўгі час, в той жа Еўропе. Яны доўгі час былі забароненыя в Амерыцы, як той жа Міллер, так? Вось, я ўжо не кажу там пра бітнікаў, там пра Гінзберга і пра астатніх, але вось гэтая здольнасць Амерыкі як бы рабіць з дысідэнтаў фактычна культурных герояў, якія потым вызначаюць менавіта вось культурнае аблічча грамадства, так? Пры ўсім пры тым, што як бы, ну, Амерыка разнастайная, там і для кагосьці там Амерыка это Трамп, і там глыбінная Амерыка, яна як бы такая вот, там Джон Уэйн, там вот это все, вот. Але моя вот Америка, я, это просто вот это Уильям Бэрроуз, это вось гэтыя, памятаеце ягоны славуты верш про Thanksgiving, в якім, ну, ён так, ну, сцебецца з Амерыкі просто, што вот немагчыма. Потым, значыць, адна еўрапейская шведская паэтэса, сірійскага, по-моему, паходжання, не пэўнены, таксама напісала аналагічны верш пра еўрапейскі звяз. Вот. І яно выглядала просто, ну, як пародыя, просто абсалютна, тому што як бы у параўнанні з праблемамі, якія меў Бэрроуз у Амерыцы, як бы там сучасны еўразвяз, ён як бы, ну, вельмі такі лайтовы, вегетарыянскі і так далей. Ну, не в гэтым справа. Просто што вось гэтая контркультурная плынь, так? Вось гэтая павага, скажем так, ну вот, да індывідуума, там нават да такого самого лузера, так? Калі там які-небудзь лузер накшталт Чарльза Букоўскі, які там вот всё жыццё спрабуе там чагосьці штосьці, і ўрэшце там, калі яму там 50 з чымсьці гадоў, я ўжо не памятаю, вось, ён, значыць, нейкім чынам ператвараецца раптоўна просто вот у all-American writer. Хаця дагэтуль ён быў просто аўтарам, як бы, ну, андэграунду, па сутнасці. Вот уяўляеце, вось гэта вот мне, як бы, ну, просто у Амерыцы просто, ну, заварожвае. Як такое можа быць, да? Вот. То бок, як бы, гэта краіна, ну, в пэўным сэнсе жорсткая да сваіх інтэлектуалаў, так, з аднаго боку. А з другого боку, вельмі, як бы, ну, памяркоўна, адкрытая, як бы шчырая, ў тым сэнсе, што заўсёды там ёсць дысідэнцкая плынь, да, вось, свабода слова, так? Яна часам вельмі залішняя, там як бы і нацысты могуць там прапаганду сваю рабіць, але пры гэтым дысідэнты кшталту, я не ведаю, Ноама Чомскі, так, яны маюць права, так? І вось гэтая традыцыя крытыкі дзяржавы, яна там як бы вельмі прысутная, да іх прыслухоўваюцца. І, ну, што казаць, вот, адукацыя амерыканская, так, вось это вот інтэлектуальна, все это все вельмі як бы прываблівае. Я ўжо не кажу пра незалежнае амерыканскае кіно 90-х гадоў, так, ну і папярэдне гэты новы Галівуд, там все астатняе, але, ну, вось гэта менавіта тое, што сфармавала, ну, прынамсі, ну, маё пакаленне, так, я не ведаю, там фільмы Таранціна, да, груба кажучы, мне пашчасціла перакладаць фільм Pulp Fiction, вот, а потым, калі я працаваў на Белсат, перакладаць Вуді Аллена, напрыклад, да, там, і яшчэ нейкія такія рэчы. То бок, як бы, ну, я не ведаю, як бы, тут пытанне, што не ёсць Амерыка, да, то бок, як бы, многія маюць рацыю, кажучы, што вот, там, 20-е стагоддзе, это Пакс Американа, і што кшталту сапраўды, там, это вот, але яны бачаць толькі камерцыю, яны бачаць толькі Галівуд, яны бачаць толькі Макдональдс. Яны як бы спрабуюць амерыканскую культуру прынізіць, яе інтэлектуальную вагу, вось, і такім, і вылезці на гэтым вот танным антыамерыканізме, все вот гэтыя расійскія таварышы, да, а вот насамрэч-то Амерыка, это просто, ну, культурны як бы гегемон света, інтэлектуальны, і гэта як бы, ну, трэба прызнаць. Вось, таму, так сказаць, я просто вельмі шмат чаму ўдзячны Амерыцы, амерыканскай культуры, таму як бы что тут дадаць? Дякую. Ну, я просто, може, адкаментаваць крышку хацела,
Потому что, ну, па-першае, буду вельмі рада вас бачыць у Сан-Франциско, ну, гэта бітнікі, перш за ўсё, конечно. Так. То бок я бы ну, карацей, засылаю такое жаданне прайсціся с Максом Шурам по маленькай Італіі, там якраз это у тым месцы гэта ўсё адбывалася па ўсіх гэтых кніжных крамах. Ну, дарэчы, там вельмі шмат засталося розных культавых месцаў, звязаных з бітнікамі. Вось, нават я ведаю, што экскурсіі ладзяць, ну, вот я толькі ніяк не дайду. Вось, ну і, канешне, ну, просто адразу кажу, што калі раптам ўсё ж такі апынецеся, можа быць, нешта такое мы і прыдумаем, то праедземся з вамі па Big Sur, да, то бок тут ужо Керуак і Міллер, ось, Так, і так. там, конечно, ну, па-перше, надзвычайнай прыгажосці месца, але па-другое, яны менавіта звязаныя з гэтымі імёнамі. І тады ўжо прыйдзецца ехаць яшчэ ў бок Лос-Анджелеса, вось такі гарадок, які называецца Торрэнс, вось, потому что я сама недавно про гэта даведалася, я там трапіла на могілкі адмыслова, бо шукала магілу такого Юркі Артюха, вы, напэўна, чулі пра яго. Я чув про Джо Артюха. Ну, Джо, Может быть, Юрка, это ён, он, Джозеф, это он. это все одно, все Вау, один той класс. же, да. Ага. Вось, Мгм. бо ён жыў там, менавіта ў Торрэнс, это прыгарад Лос-Анджелеса, і там же пахаваны. Вось, і якраз для Наталі Гардзіенка я шукала могілкі, ну, як бы, щоб сфотаграфаваць і все такое, вось, адшукала. Ну, тады у двух словах, можа, хто не ведае, хто такі Джо Артюх, ён жа Юрка, ён жа Джозеф. Вось, то бок гэта выбітны дзеяч беларускай дыяспары Злучаных Штатаў. Ён, здаецца, гадоў 10 ці 15 быў галоўным рэдактарам Belarusian Review тут у Злучаных Штатах. Ну, увогуле вельмі шмат чаго зрабіў. Спадчына яго, як і шмат каго, скажем так, недаацэненая, можа быць, яшчэ чакае свайго даследчыка. Вось. І што вы думаеце, каго я яшчэ знайшла на гэтых могілках? Быкоўскага. Ён там сама пахавана менавіта там. Бутэлька віскі традыцыйна, як потым нам распавялі, ляжыць на камяні, вось, над магільным. Да, шмат нейкіх там такіх розных сімваляў. Ну, то бок я так разумею, што ягоная вядомая, так сказать, як такая, ну, асалода ад алкаголя, вось, яна вот такім чынам там выражаецца. І гэта, конечно, было надзвычай перасячэнне, вось такое, што вот на адных могілках, ну, яны не нейкі там супервядомы, нет, вось, ляжаць такія, ну, як бы, адзін вельмі выбітны літаратар, вось, ну, і беларускі дзеяч наш Джо Артюх. Так што, вось, зараз ведаеце, ну, можа быць, даст Бог, мы з вами пракацімся, а можа яшчэ з кімсьці. То магчыма, я вам дзякую за запрашэнне і просто, ну, цудоўны ўспамін, ну, в сэнсе, цудоўны экспірыенс вы зараз распавялі. Вось, рэч у тым, што я як толькі прыехаў у Чэхію, фактычна амаль адразу пачуў імя Джо Артюх, а менавіта ад Юркі Станкевіча, які таксама амерыкана-беларус Так, з чэшскай так. жонкай, вельмі такая біяграфія цікавая, насычаная. І ён якраз, Юрка, разам з Артюхом рабілі Belarusian Review. І, значыць, адной з маіх першых працаў наогул за мяжой была тая, што я дапамагаў Станкевічу рабіць Belarusian Review, менавіта Бачыце. лэйаут. Так. Это Вау. было некалькі нумароў, я не памятаю. Потым яшчэ ён прасіў памагчы за тым самым са слоўнікам англа-беларускім, Пашкевіч, по-моему, ці Паскевіч, аўтарка з Канады. Пашкевіч. Пашкевіч, напэўна, так. Вось, ну, адным словам, ён пасадзіў мяне за кампутар Макінтош, такі тады яшчэ вялікі, яшчэ не бачаны. І это было вось тут у Празе, літаральна, там, не ведаю, кіламетр ад месца, з якога я цяпер з вами размаўляю. Вось, і там была кватэра, і это была як бы рэдакцыя, еўрапейская рэдакцыя Belarusian Review. Вось, Артюх тады фактычна, ну, ён ужо быў у гадах, напэўна, ён выконваў ролю такого супервайзера, як бы контенту, перыядычна пісаў сам. Вось, і я пра яго так як бы, ну, толькі чуў ад Юркі, значыць, такія вот аповеды, што такі вот легендарны дзядзька, вось, такі энтузіаст беларушчыны. Вось, і, на жаль, я не быў з ім асабіста знаёмы.
Вот. Але гэта імя, ну, і гэтае выданне, і, ну, это просто частка майго жыцця. Там я Ну, вельмі вось, калі рады, ласка, бачыце, што якія вось. мосцікі, да. Я таксама Абсалютна. вельмі шкадую, бо я прыехала ў 11 годзе, і я ведала пра яго. Ён памер, здаецца, ў 13 годзе. Я, праўда, не ведаю, якім стане ён быў апошнія гады. Ну, у сэнсе, што ці магла бы адбыцца сустрэча, але да гэтага часу вельмі шкадую, што ўсё ж такі не прыклала намаганняў, ну, не паехала туды, не пазнаёмілася. Вось, ну, але як бы, ну, ўжо на могілкі мы схадзілі, бела-чырвона-белыя гваздзікі паклалі, пагоню прайгралі, заспявалі, так што, ну, такую пашану аддалі ягонай працы. Дзякуй. Шароўна, шароўна. Дзякуй вам за гэтую вестку. Мгм. Можете нагадаць, што быў за аўтар з паэмы з вершам Thanksgiving? Уильям Бэрроуз. Уильям Бэрроуз. Окей. Уильям Стюарт Бэрроуз. Ну, Я- такі бітнік. Называецца Thanksgiving верш сам? Сам верш, ён такі ж спіс падзякаў. Thank you, там, штосьці. Это самае. Я думаю, што калі вы напішаце Bэрроуз Thanksgiving, то Ну, добра, то- пашукаем зараз. Уильям, да. Так, у нас яшчэ некалькі ёсць пытанняў у чацікі, але пакуль Ну, таксама. Мгм. Прабачце, Мікіта, верш называецца, по-моему, A Thanksgiving Prayer. A Thanksgiving Prayer. Это самае. Ён ёсць на відэо нават на Ютубе. Значыць, адзін з самых такіх вядомых і такіх крытычных да Амерыкі вершаў. Ну, вось, так што Ну, раю добра. пачытаць. Чытаем. Ну. Да, у нас яшчэ некалькі пытанняў у чаце ёсць, але я пакуль выкарыстаю магчымасць сваю пакуль задам. Вось, я бачу, што вы как бы недавно пачалі праект, падкасты, відэа, не ведаю, як сказаць, Сансара Нірвана. Можете троху распавесці, што за праект, чаму вы пачалі яго і ўвогуле? Так, што за ён? Я як бы, спрабую быць нейкім чынам карысным для беларусаў, але просто, вот пасля вот этого выгарання 2020 года я так усвядоміў, што, невялікая, напэўна, з мяне карысць, як бы, просто столькі шмат у нас добрых, таленавітых людзей, яны столькі ўсяго ўмеюць і гэтак далей. А вот, мой асабісты ўнёсак, ён чымсьці спецыфічны павінен быць, як бы, у чым ён мог бы, так сказать, палягаць. Я вот сказал себе, что может быть, мне як бы варта як бы на беларускай мове крышачку, так сказать, паспрабаваць пагутарыць пра буддызм той жа, так, і некаторыя там аспекты яго асветліць вот для беларусаў, таму што мне здалося, што это можа быць карысным вот менавіта ва ўсіх нашых як бы тых з нашымі гэтымі траўмамі, якія мы перажываем апошнія гады, з гэтымі падзеямі, якія вакол нас. Вось такое вось набыць вот это вот resilience такі ўнутраны як бы. Вось. І значыць ідэя як бы даўно была, просто часу не было. І я пачаў як бы з гэтых гутарак менавіта таму, што хацеў пагаварыць з людзьмі, для якіх будызм блізкі і нешта азначае сам па сабе. Вось. А это волею выпадку некаторыя мае сябры. Я з імі по-рознаму там пазнаёміўся ў розныя перыяды, але так вот не ўсё сышлося. Вось. І вот пакуль я знайшоў 4 чалавек, вот, але як бы я хочу потым як бы працягваць это і пашыраць это просто на іншых людзей, просто як бы гутарыць з імі пра ўсё магчымае, але з такой вот як бы сваёй перспектывы. І значыць ёсць мэта такая, мэта, апрача вот этой рубрыкі Самсара Нірвана, як бы што размаўляць з людзьмі пра жыццё, рабіць просто праект пра будызм па-беларуску, як бы асвятляць некаторыя моманты ад нашай вот гісторыі, так, якія як бы нейкім чынам звязаны. Вот, напрыклад, я думаю, мала хто ведае пра такога дзеяча, як Язэп Кавалеўскі, які быў сябрам Адама Міцкевіча, які напісаў першую рускамоўную фактычна працу па будызме з назвай «Буддзістская касмалогія». Вось. Гэта як бы беларускі ўнёсак у разуменне як бы будызма там у расійскай імперыі, так, умоўна кажучы. Вось. Ёсць
і іншыя моманты перасячэння. Напрыклад, беларускія габрэі, яны ведалі будызм, цікавіліся ім, і ўжо ў 19 стагоддзі выдавалі кніжкі, якія з будызмам палемізавалі і як бы згадвалі яго. Былі як бы пэўныя ўплывы праз еўрапейскую філасофію, якія траплялі як бы ў Беларусь. Вот. І ну, потым это ўжо у 20-х годах это уже как бы открыто пачынаецца, як бы там Дзераловіч, это Дроздович з яго там малюнкам Нірвана, які потым як бы ён по-рознаму сам так бы асэнсоўваў. Гэта той жа Віктор Вальтер, які, напэўна, беларускай літаратуры першым згадаў як бы імя Будды ў тэксце мастацкім. Ну і гэтак далей, гэтак далей. То бок это ёсць такое жаданне просто крышачку асветліць вось гэтую такую подводную гісторыю, якая крышачку ну, наблізіць нас да будызму, будызм да нас. Каб паказаць, што это не зусім штосьці такое вот уже чужое, якое там ніколі не існавала. А што наадварот, што в прынцыпе пастолькі, паколькі мы частка як бы еўрапейскай цывілізацыі, то гэты будызм як бы не мог нас абмінуць на працягу як бы нашага існавання культурнага ў той ці іншай форме. Вось. Ну, магу сказаць, што першы фактычна пераклад жыцця Будды фактычна у хрысціянскай форме легенды пра святого Язафата, гэта прызнана, што это сапраўды хрысціянская версія буддавага жыццяпісу, ён быў як бы перакладзены на старабеларускую мову і выдадзены друкам недзе на пачатку 17 стагоддзя ўжо. То бок як бы нельга думаць, што ну, мы зусім існавалі ўжо такім як бы вакууме. Не, мы разам з Еўропай адкрывалі для сябе ўсход, іншыя традыцыі, цывілізацыі. Вось, па-всякаму на это рэагавалі. Вось. Ну, можа быць, у нас не было такіх місіянераў, як там Марко Поло, альбо гэты чэшскі монах Адорік, который адным з першых трапіў у Тыбет, напісаў пра яго нейкі ўспамін. Але тым не менш у нас былі іншыя культурныя героі, якія мелі дачыненне там з усходам, з Японіяй той жа. Вось. Беларусы вельмі і асабліва пасля паўстання 63-го года жылі шмат у Сібіры, вось, дапамагалі як бы даследаваць это, асвойтаць гэтыя тэрыторыі. Вось. Потым як бы вандравалі на ўсход. Той же там Гашкевич быў такі, вось, ён на Сахалін ездзіў, по-моему, хтосьці там з беларусаў быў адным з першых консулаў Сан-Францыска, то бок яны калі памятаеце, быў такі перыяд гісторыі, калі Аляска налезала, так сказаць, расійскай імперыі, вось, і тады ўжо як бы на ўсход у Ціхаакіянскі рэгіён траплялі і беларусы у тым ліку. Вось, то бок як бы нема такога нейкага, як бы, мне здаецца, бар'ера, які вось, хутчэй унутраны ёсць нейкі бар'ер. Ёсць такое разуменне, што будызм это штосьці такое чужое. Вот. Плюс, калі людзі сочаць за навінамі і бачаць там нейкіх фанатызаваных там баявых бурятаў якіх-небудзь, яны вот это ўспрымаюць як нейкую расейшчыну, просто нейкую гадасць, просто вот такая вот лезе і прэ. Вот. А яно як бы, ну, на жаль, яно так вот як бы упаданні у выкананні, так сказаць, расійскай дзяржавы, так яно і ёсць. Вот. Яна заўсёды злоўжывала духоўнымі інстытуцыямі дзеля сваіх інтарэсаў, вось, і людзьмі. Вот. Але як бы это не азначае, што сама па сябе буддыйская філасофія, што яна нейкая вот такая неспалучальная там з нашымі каштоўнасцямі, там з нашымі мэтамі, з беларушчынай самой па сабе. Вось. Это ўсё зусім не так. Таму я рады, што я не адзін такі, што беларусаў зацікаўленых будызмам шмат. Адзін з іх это вот Фелікс Аксёнцаў, які жыве ў Канадзе. Таксама ёсць Гутар Казін вось у рамках праекту Самсара Нірвана, аўтар тэкстаў гурта Уліс, абсалютна цудоўны паэт, цудоўны чалавек. Эміграваў у Канаду ў 96-м годзе. Вось. Ёсць і іншыя цікавыя хлопцы маладыя у тым жа Нью-Йорку, вось, якія практыкуюць. То бок як бы хапае беларускіх буддыстаў, вось, дзякуй Богу, скажам так, традыцыйна скажам, дзякуй Богу. Окей, дзякуй. Тады некалькі яшчэ пытанняў з чата. Вяртаемся да псіхалогіі. Як вам псіхалогія Карла Юнга?
О, Карл Юнг. Бачите, я був таки більш зацікавлений Фрейдом у свій час, чим Юнгом. Читав я Юнга, якби кришечку, невеликий спеціаліст, розумію просто гаворка. Вось, Юнг мне вельмі симпатичний менавіта тим, што ён адным, напэўна, з першых цікавіўся будызмам, у прыватнасці дзен-будызмам, сустракаўся з Судзукі, яны знайшлі вельмі шмат супольных такіх пунктаў судакранання. Вось, тым не менш, Юнг як бы ў канцы жыцця ўсё адно сказаў, ну так, это все цудоўна, але просто што все адно, так сказать, мы павінны заставацца на нашым такім вот грунце хрысціянскім. Як бы, па-свойму ён, напэўна, меў рацыю, як бы так, але як бы, ну, з майго гледзяшча, ці ягоныя там тэорыі, там архетыпы і так далей, як бы яно працуе на нейкім узроўні, скажем так, для еўрапейскага чалавека, адкрывае яму нейкія свае там калектыўна несвядомыя, так, это вельмі цікавы пойм, это сапраўды значны, напэўна, ўнёсак у фрэйдызм. І в прынцыпе, як, ну, в сэнсе не фрэйдызм, а ў псіхааналіз. Бок як бы тое, што вот Юнг, як бы ён вярнуўся да гэтых, да культурных каранёў, так, да міфалогіі, больш у адрозненне ад Фройда, які быў такі вельмі, як бы, ну, навуковы там ад пачатку, так. Бок як бы гэта вартасць вялікая Юнга, але як бы, ну, я не магу там сказаць, што я надта добра яго ведаю, ці што я там ведаю там які-небудзь там Ліньян, да, там, бо ёсць людзі, якія яго ведаюць, якія сапраўды. Я скажу так, што мне пашанцавала у Празе пазнаёміцца з сюррэалістычным гуртком. Вось, ён тут існуе даўным-даўно, у 30-х годах яшчэ быў заснаваны, у часы, так сказаць, калі сюррэалізм быў на ўздыме ва Францыі і па ўсім свеце. Вось, і, значыць, ну, з перапынкам там дзейнічаў, скажем так, але існуе да сённяшняга дня, выдаюць часопіс, я з імі супрацоўнічаў, і там я сапраўды сярод, сказаць, інтэлектуалаў сустракаў псіхолагаў, спецыялістаў як па Фройдзе, так па Юнгу. Вось, і мушу сказаць, што з гледзяшча вот менавіта сюррэалізму, які мне як бы, ну, блізкі, цікавы заўсёды быў, вот, і культурна-літаратурна па-всякаму, як бы гэта такія два апірышчы, да, Фройд і Юнг. Для іх это вельмі важна. І нават калі паглядзець гэты фільм Шванкмайера, які называецца, по-моему, «Жить свой живот», по-моему, «Жить свое жыццё», там ён якраз пабудаваны на дыялогах паміж Фройдам і Юнгам, яны там такія, як мульчашныя, такія інтарэсныя зроблены, ну там весь фільм такі, вот. Але як бы, ну, просто я кажу, бачачы гэтых людзей, для якіх вот настолькі азначае як бы шмат творчасць Юнга, як бы ягоны даробак, так, вот, то мне, конечно, сорамна робіцца, што я не настолькі добра яго ведаю, вот, але да, я яго вельмі паважаю, вот. Ну, вядома, як буддыст, як бы я ўжо маю як бы іншых аўтарытэтаў, скажем так, у тых жа вобласцях, але да, Юнг выклікае ў мяне павагу. Дзякуй. У нас яшчэ быў запыт пачытаць некалькі вершаў, але я думаю, што у нас, на жаль, ужо часу не так шмат застаецца. Вось, тады яшчэ пытанне з чату і потым Воля. Наста з чату пытаецца, адкуль вы бярэце аптымізм, калі ў свеце здараюцца вялікія балючыя падзеі? Ну, зноў жа, я не хочу так это самае ўсё гэта, бачыце, это все можа быць, што я скажу, можа быць крышачку неправільна зразуметае, прагучаць нейкім чынам прымітыўна, але як бы, ну, мае буддыйскія перакананні, мая практыка, значыць, буддыйская філасофія, яна мне, в прынцыпе, не дазваляе быць песімістам у гэтым сэнсе. Таму што я, па-першае, адчуваю на сабе гэты ўплыў, што яно мяне падтрымлівае. Вось. І я думаю, што з часам все-таки людзям уласціва штосьці накшталт таго, як бы разумнець, так, з часам. Ёсць пэўны прагрэс, як бы этого немагчыма адмаўляць, што цывілізацыя пры ўсіх яе, так сказать, заганах, недахопах, яна все-таки развіваецца ў лепшым кірунку. Вось чым было, і што людзі больш робяцца людзьмі. Як бы і чалавечае нараджэнне, яно вельмі важна, гледзячы ўсіх там, сказать, рэлігій, у прыватнасці гледзячы будызму, это як бы вялікі шанс у гэтым свеце нешта зрабіць, вось, для сябе, для астатніх. Вот, таму як бы, ну, іншай магчымасці няма, толькі
імкнуцца паляпшаць сваю карму, так? Ёсць такі пойм, як карма, як бы ён па-всякаму там разумеецца вульгарна, прымітыўна часам, як бы, вось, што, маўляў, ты мне, я табе, там, што, як гукнецца, так гукнецца, вось, не зусім так, як бы, але факт той, што трэба ўсведамляць, што кожныя нашы дзеянні маюць пэўныя наступствы. Вось, і прычым не толькі для нас, але для астатніх. Вось, і калі мы хочам сапраўды, каб гэты свет быў лепшы, то пачынаць трэба як бы з сябе, што называецца. Вот. І як бы, ну, гэта не ведаю, як крыніца аптымізму, напэўна, так, крыніца аптымізма, калі у вас ёсць, скажем так, нешта, у што вы верыце, нейкае перакананне, нейкае, я не ведаю, нейкая ўпэўненасць у тым, што вот это што вы як бы жывяце не дарма, што ўсё-такі вот вы прабегалі там, у маім выпадку, там 47 гадоў па свеце, вот там прабегаеце яшчэ пэўны час, як бы, але гэта як бы, ну, пакіне пэўны след пры ўмове, што пажаданы станоўчы след пры ўмове, што я, так сказаць, буду кіравацца вот менавіта гэтым намерам, як бы. Чымсьці людзям, так сказаць, дапамагчы, паспрыяць быць карысным. Я не заўсёды так думаў. Вось. У маёй маладосці мне было абсалютна да ліхтара, так сказаць. Чым я, так сказаць, што я пасля сябе пакінуў, і як бы галоўным для мяне было это просто вот жыццё, так сказаць, пражыць за салодай там і так далей. Вось, але, ну, як бы, на шчасце, нішто не вечнае, і чалавек здольны змяняцца. Вось, як бы, то бок, гэта таксама гісторыя многіх пітнікаў, як бы, не толькі моя. Вось, таму вот аптымізм я знаходжу менавіта у дзейнасці нейкай, якая здаецца мне як бы поўнай сэнсу. Так? Якая бы гэта як бы дзейнасць не была, ну, не ведаю, там, вот памедытаваць там разам з беларусамі, пагутарыць з вамі, перакласці нейкі тэкст, штосьці там напісаць, пакінуць нейкае сведчанне сваё пра штосьці, так? Як бы гэта ўсё рэчы, якія, напэўна, маюць нейкі сэнс. Ну, час пакажа. Супер, дзякуй. І, да, Воля, тебе пытанне яшчэ? Так, я калі зайшла на YouTube паглядзець вось гэтыя выпускі Сансара Нірвана, то я заўважыла, што, аказваецца, вы яшчэ вельмі цудоўна спяваеце і робіце каверы, пераклады на вядомыя хіты. Скажыце, калі ласка, ці ёсць недзе запісы гэтых, ці плануеце, можа, вы ў будучыні зрабіць нейкі альбом выкласці? Ну, таму што цудоўна, я праслухала некалькі, мне вельмі спадабалася. Дзякую. Ну, бачыце, як бы я не прафесійны музыка, таму як бы у мяне няма памкненняў так неяк прафесійна записвацца. Вот. Я такі як бы в этом сэнсе андэграундны таварыш. Вот. Як бы я не супраць, можа быць, прыйдзе час, всяму свой час, можа быць, запішам. Насамрэч, як бы мае пераклады выконваюць і іншыя людзі, і даволі добра ў іх атрымліваецца, там той же Алесь Чумакоў, напрыклад. Вось. І мне падабаецца, як яны граюць. Бок, як бы, не заўсёды тое, што я там перакладу, там абавязкова трэба запісаць, але, ў прынцыпе, я ўлічу вашы пажаданні. Так, добра. Дзякуй. Як-небудзь, можа. Ну, і ўсё ж такі людзі просяць троху вершаў, калі ёсць, можа, адзін верш. Я прачытаю нешта вельмі караценькае. Бачыце, я зараз пішу вось гэтую такую мемуарную кніжку сваю, вось, пакуль не забыўся, што называецца малосць. Таму мяне даволі мала часу на вершы, уласна. Бо за апошніх некалькі месяцаў я амаль нічога не напісаў. Вось. Плюс ну, як бы я іх ужо як бы не называю вершамі. З пэўнага часу, як бы, пасля таго, як я ўдарыўся ў буддызм, ці буддызм, не ведаю, я як бы стаў это называць просто тэксты нейкія. То, што я пішу, это такая постпаэзія. Вот. Ёсць там, можа быць, уплыў там тых забітнікаў, не ведаю. Гінзберга, напрыклад, такого я апошнім часам шмат чытаю, прыкладаю. Вот. Але і Буковскага. Вот. Вот эмігранцкі тыповы верш вам напишу, прачытаю. Калі я кладуся спаць, у Кітаі устае Ірына. Калі ўстаю, у Канадзе кладзецца спаць Фелікс. У мяне не шмат сяброў па ўсім свеце, але яны ёсць. Мы жывём з імі ў адным часавым вымярэнні.
хай і ў розную змену. І ў нас заўжды ёсць хтосьці, з кім можна пагутарыць уначы. Наша віртуальная кавярня адчыненая нон-стоп, 24/7, як той падпольны бар з гульнявымі аўтаматамі, у якім я бухаў да раніцы у маладосці. Клас. Дякую. Яшчэ это самае магу вам прачытаць парачку якіх-небудзь такіх фоку. У мяне, як ва ўсіх, так сказаць, аматараў усходу. Дайте ще, може, коли там 2. Так. Ну, тут у іх это самае, это хутчэй такія як бы вобразы, але начытал. Пара галубоў застыла на галіне. Боты Гермеса. Калі ведаеце, боты Гермеса, да, альбо Меркурыя, яны былі крылатыя такія. Ну, это часам такія, калі медытуеце, у вас просто ўсплываюць гэтыя рэчы. Вось. Альбо мне падабаецца. Лятак пакінуў ззаду стужку скінутай змяінай скуры. Калі будзеце назіраць, як прылетае самалёт, вот яны такія пасылі па Кітаі. Ну, і яшчэ такое. Я стараюсь пісаць, каб яны захоўвалі памер 5:7:5, вот. Але я не захоўваю часам некаторыя прынцыпы, якія, ну, таму што як бы мы сучасныя. Ведаеце, што такое фунікулёр, да? То, што едзе на гару, вот такое то самае. Вот. Зараз лета прыйшло, і у мяне такое самае. На фунікулёр чарга даўжэйшая за сам фунікулёр. У нас тут невялікія горы, вы знаете, у Празе. І сапраўды, калі прыязджаюць турысты, яны выцягваюцца ў такую, як бы і такое адчуванне, што калі б яны выстраіліся ўжо на гару, яны б ужо туды патрапілі, але замест гэтага яны чакаюць, пакуль прыедзе фунікулёр. Это вельмі цікава. Ну, вот такія вот занатовачкі, я больш не буду вас гэтым напружваць, але, здаецца, Керуак это называў American Pops. Это такие, то есть не хайку і не хуку, ён уже як бы нават складоў там не лічыў. Это просто нейкія такія вот пстрычкі, якія выскоквалі, значит, у ягонай галаве, і вось я прикидываюся таким вот Керуаком сам сабе. Супер. Ну, дякую вялікі. Да, будзем уже сканчваць. Дякую вялікі за сустрэчу. Было вельмі класна. Мы тут 1,5 гадзіны амаль што размаўлялі. Было вельмі цікава. На розныя тэмы, конечно, закранулі. Вось. Тады сябры будзем сканчваць. Хацеў бы нагадаць, што мы будзем рады донатам менавіта на гэты праект, таму што гэтыя донаты будуць... Мы выкарыстоўваем іх, каб плаціць невялічкія ганарары нашым гасцям. Калі ласка, далучайцеся, калі вы хочаце, каб працягваліся вось гэтыя сустрэчы, там па 10, па $20 даданатце, будзе вельмі нам карысна, мы зможам далей працягваць іх. Вось. Ну, тады, я думаю, ўсё. Дзякуй вялікі яшчэ раз за тое, што... Дзякуй. Будзем чакаць кніжкі.